Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, нечакана, але вельмі прыемная сустрэча у нашай студыі з намеснікам камандзіра палка імя Кастуся Каліноўскага Вадзімам Кабанчуком. Спадар Вадзім даехаў да Варшавы і першае, што зрабіў з дарогі, завітаў у нашу студыю. Вялікі дзякуй за гэта. Добрый дзень, Вадзім. Добрый дзень, дзякуй за запрошение. Вадзім, давайте адразу не будем там хадзіць вакол ды нешта там спрабаваць адзін аднаго неяк так выклікаць на шчырасць. Адразу пытанне ў лоб. З пачатку апошнім часам вот неяк так вельмі шмат навінаў з боку палка Каліноўскага. Адныя навіны, можа быць, дзесьці такія добрыя, другія навіны не вельмі добрыя, трэція ўвогуле нейкія незразумела, як да іх ставіцца. І ўсё пачалося з таго, што камандзір палка Кіт раптам заявіў, што ён сыходзіць з пасады камандзіра, потым выканаўцам абавязкаў камандзіра дзядзьку ён назваў, і далей пакацілася. Але ж насамрэч не ўсё ж вот так вот было нечакана. Ну, умоўна кажучы, сёння раніцай Кіт прыходзіць і кажа: так, хлопцы, я тут рашыў, сыходжу, і адно за другім усё пасыпалася. Працэсы ж, відаць, неяк так яны паступова нараджаліся, нешта абмяркоўвалася, нейкія рашэнні прымаліся. Як вам бачыцца ўсё гэта, увесь гэты працэс, які сёння мы назіраем? Ну, я найперш хочу зазначыць, што працэсы, якія адбываюцца в палку Каліноўскага, сведчаць пра тое, што полк гэта нармальны жывы арганізм, нармальная структура, якая развіваецца, таму што мы ж ведаем, дзе стабільнасць і все ціха. Гэта на могілках. Или у Беларуси, скажем так, в апошні час. Таму той калектив, каб вы разумелі, які сабраўся в палку Каліноўскага, ён даволі разнастайны, са сваімі поглядамі, перакананнямі, са сваім узроўнем і грамадска-палітычнай актыўнасці і баявой падрыхтоўкай, фізічнай падрыхтоўкі. Зразумела, што у кожнага бойца палка Каліноўскага ёсць гэта асоба, в першую чаргу, да, ёсць свой погляд на тыя ці іншыя падзеі, якія адбываюцца. Так вось, каб не переходзіць на асобы, я просто патлумачу гледачам сутнасць таго, тых працэсаў, якія зараз адбываюцца. У нас так атрымалася ад пачатку нашага стварэння, што все спадзяваліся, што мы вядзем камандную гульню. Мы працуем як калектыў, як каманда, узгоднюючы адно з адным там пэўныя рашэнні. Безумоўна, гэта не стасуецца наўпрост баявой работы, таму што калі ідзе баявая работа, там уже все спланавана, і чёткая іерархія пад украінскімі афіцэрамі, і адбываюцца пэўныя акцыі, дзеянні. Но калі тычыцца нейкіх зменаў всередині калектива, якія закранаюць, яны ускосна так ці інакш все равно ўплываюць на баявой стан, на баявую работу падраздзялення, то склалось так, што у нас былі пару адпавядальных асобаў, якія ввялі асноўную камунікацыю з украінскім камандаваннем. І в пэўны час гэтыя асобы чамусь вырашылі, што яны гуляюць, ну, скажем так, не камандную гульню, а нейкую сваю больш уласную. Таму што пры всёй павазе да гэтых людзей, якія насамрэч шмат чого зрабілі, ну, немагчыма разбірацца ва ўсім адначасова. Пачынае ад нейкіх пытанняў, там, не ведаю, бяспекі в рэгіёне, заканчивая там выдачай шкарпетак і колес со склада. І в палку у нас ж вельмі на прыстойным месцы адукацыйны цэнз. У нас хлопцы
шмат якія там з вышэйшай адукацыяй, у некаторых па некалькі. Гэта все было заўважна. Гэта все капілась вельмі давно. Оно врэшты рэшт просто выбухнула уже гэтай весной. Калі там триггером быў такі момант, я буду казаць вельмі асцярожна, тому что я разумею, да кожнага майго слова будуць уважна ставіцца і сачыць розныя цікавыя структуры, которые як бы не жадаюць, скажем, нам так добра. Карацей, ситуация накапливалась, и она выбухнула. Фактично, былы командир КИТ, и он повстал в оборону коллектива, в оборону людей, которых хотели просто под неким примусом, загадом, примусить сысці з подразделения. И тады фактично там ланцуг пошел падзей, які врэшт-рэшт прывёл до того, что была абрана працоўная група, як такі кризисный центр по вырашэнню пытанняў всередине коллектива, и КИТ передал свои полномочия Павлу Шурмею дядьке. Павел Шурмей дядька, ён на самого початку стварэння подразделения, и он, здаецца, приехал в Киев ці на першы, ці на другі тыдзень войны, як толькі пачалась вот эта 22-м годзе гарячая фаза. И большасць хлопцаў і дзяўчат нашего коллектива ставятся до его с повагой. Это хлопец, который прошел амаль все горячие кропки, в яких принимал удел полк, мае ранение, и просто такі шчыры беларускі хлопец, до того же еще такі волос сапраўдны. И чамусьці, скажем, вот эти две персоны, которые вели рэй, кіравалі амаль усімі працэсамі в полку, и они не погодились с решением большасці, что дядька будзе командиром полка. В принципе, у добраахвотнікаў ёсць элемент демократии фактично один раз, калі абіраецца командир. Вот он абіраецца в идеале как бы на сходе, але в тых умовах, якіх зараз існуем мы в Украине, немагчыма сабраць из-за умоў бяспекі великія групы людей. Вы ж разумееце, что гэта мэта для ворага. Плюс в тых умовах, которых знаходяцца зараз хлопцы і дзяўчаты, яны геаграфічна раскіданы. І атрымалось так, что было проведено 2 полковых схода, в якіх прыняло удзел, я скажу так, большасць полка прынимали удзел. И полковые сходы они падтрымалі і зацвердзілі гэтае рашэнне. Вось. На дадзены час я лічу, что ситуация в коллективе стабилизуется. Я с аднолькавай павагай ставлюсь до всех хлопцаў і дзяўчат, якія пагаджаюцца с нашей миссией супрацьдзеяння расійскай агрэсіі і падальшым вызваленнем Беларусі. Ёсць там пэўныя як бы незгодныя галасы, але калі мы кажам про элемент демократии, то демократия такая рэч, что ты нават калі маеш позицию свою, якая адрозніваецца ад большасці, але ты мусіш падпарадкавацца большасці из-за того, что ты знаходзішся в коллективе. Ёсць некая дух еднасці, корпоративный дух полка. А тут зараз наогул боевой коллектив. Таму, может быть, я неяк заблытана это патлумачу, я скажу так, что падрабязныя мемуары будут написаны пасля заканчэння гэтай фазы конфликта. Я так разумею, спадар Вадим, что вось тыя две асобы, якія вы так вот даволі акуратна узгадывалі, не называючы, это ўсё ж таки ўжо это вядома, это не сакрэт, паўсюль эта інфармацыя пайшла, гэта Ваніш і Мікола. И вот пытаются люди ўсё ж таки, расскажите, кай ласка, хто такія Ваніш і Мікола, якое ўсё ж таки яны значэнне да полка мелі, і вот чаму вот вакол іх столько шуму? Я б не жадаў переходзіць на асобы, хто яны такія. Любы можа сейчас в век интернету собраць інфармацыю. Гэта люди, якія знаходзілись в Украине давно, и я с Ванішем таксама прошел пэўны шлях, мы разом были, и там, калі было еще часы АТО, например, полгода в Мар'їнці провели разом. В принципе, я абсолютно нормально до его ставіўся, пакуль что ён працаваў в рэчышчы агульнай справы, як бы всем падавалось.
Але ну як бы жыццё ідзе, вносіць свае карэктывы, і прыйшлось врэшты рэшт, калі мы выбіраем лёс падраздзялення, я без перабольшвання скажу, якое напэўна паўплывае на лёс і бацькаўшчыны, то тут не да асабістых там, хто каму сябар, ці прыязня, ці непрыязня. Тут нешта большае стаіць на кону. Таму все мы робім свой выбор. Там Денис Кіт, ён наогул был сябар дзяцінства, наколькі я разумею, з Ванішам, але ён таксама зрабіў свой выбор на карысць агульнай справы. Згодны. Ну, Кіт, ён прыняў рашэнне, пайшоў і стварае сваю грамадскую арганізацыю «Каліноўцы». Мы яе, можа быць, трошечку закранем. Таксама гэтую сітуацыю вы застаецеся ўсё ж такі ў палку ці сыходзіце таксама? Я пазаўчора спыніў кантракт са збройнымі сіламі Украіны. На апошнім палкавым сходзе было прынята рашэнне, што полк Каліноўскага – гэта сістэма беларусаў, якая включае в сябе людзей, якія в дадзены момант праходзяць вайсковую службу в шэрагах ЗСУ. Гэта людзі, якія прайшлі вайсковую службу і зараз знаходзяцца в нашым резерве палкавым. І гэта людзі, якія забяспечваюць баявы працэс, непасрэдна ўплываюць на яго. Ну, напрыклад, падраздзяленне кіберпартызан, праз якіх у нас пачынаецца ўваход в полк. То есть у нас першасныя праверкі адбываюцца праз кіберпартызан. Таксама ёсць людзі, якія забяспечваюць нас. Это тыя, хто непасрэдна даставляе грузы, рэкрутаў і амаль кожны тыдзень в Украіне. В пэўным сэнсе яны таксама рызыкуюць, яны в палку. Вось. Можа быць, складзецца так, што у нас в пэўны момант людзей, якія прашлі праз полк, іх будзе больш, чым людзей, якія умоўна на кантракце знаходзяцца. Ці, можа быць, будуць людзі, якія на кантракце в некалькіх структурах ЗСУ, в розных. Потому что по законодавству Украины мы маем право служить не только в одном ведомстве. Пытанне, ну то есть вот просто удакладніцца, пытаюсь, я бачыў інтэрв'ю Міколы нашим коллегам з Белсата, і ён там сцвярджае, что яны с Ванішам іх как бы не звольнілі, не, скажем так, отправили с полка, а яны застаюцца у полку, але перавялі ў іншае падраздзяленне. І вось пытаецца глядач пад нікам Кірыл: Вадим, калі вы з Кітом сыходзіце, то атрымліваецца Ваніш з Міколам а ўсё яшчэ служаць у полку і застаюцца там, значыцца, яны вас перайгралі? Глядзіце, я не магу каментаваць внутреннее переведзенне і перемещение людзей в рамках вайсковай часткі, бо гэта складае вайсковую таямніцу. І я не магу казаць, хто каго куды перавёў, в якого падраздзялення. Я кажу тое, што мы зафіксавалі факт, што ёсць полк Каліноўскага. І звольніць мяне з полка магу толькі я себе сам. Калі я там парушу кодекс ваяра полка Каліноўскага, ці я буду не згоден з асноўной місіяй полка Каліноўскага, ну, или нешта мне не спадабаецца, напишу заяву, ці зраблю нейкі ўчынак негодны. Все, беларусы, незалежна нават ад геаграфіі, дзе мы знаходзімся, я лечу себя в полку Каліноўскага. То есть, умовно кажучи, вы написали заяву про сыход з ЗСУ, але каліноўцам вы застаецеся. Так, у нас, кажу, ёсць падзел на баявое падраздзяленне, якое зараз выконвае баявыя задачы в Украіне. Ёсць кадровый резерв, активный резерв, які знаходіцца у нас уже там напэўна сотні хлопцаў і дзяўчат, якія прашлі праз полк, яны знаходзяцца в розных краінах Европы. І ёсць еще іншыя спамагательныя падраздзялення, я их уже называл, якія ніколі не былі на кантракце, але з'яўляюцца часткай полка Каліноўскага. Вадим, трошку, ну, мы люди не военные, але патлумачце, калі ласка, ситуацию с самим выбором командира. Вот, скажем, та же самая ситуация с дядьком. С одного боку полк Каліноўскага — гэта, ну, фактично структура ЗСУ, падпарадкоўваецца ГУРу. С другого боку збіраюцца бойцы полка і прымаюць рашэнне, што вось іх камандзірам будзе, ну, на дадзены момант дядька. Як это звязваецца с аднаго боку? Вайсковая структура, дзе камандзіра прызначае вышэйшае камандаванне, з другого боку галасаванне вот такое дэмакратычнае.
гэта специфика добраахвотніцкага подразделения. Вот я был там добровольчым украинском корпусе калісьці, мы входили туда тактычнай группой Беларусь. Частка хлопцаў былі в Азове или в іншых структурах. И там, чтобы вы разумели, там безумоўна былі сержанты и офицеры, але ніхто ніколі не выпячваў сваё вайсковае звання. У нас подразделении зараз служаць офицеры былыя беларускай арміі ці беларускай там міліцыі ці іншых структур. Хтосьці там атрымаў сваё афіцэрскае званне пасля вайсковай кафедры. Але такое у добраахвотнікаў не прынята, што, мол, я там умоўна капітан, а ты солдат, і ты падпарадковваешся вот мне як афіцэру беларускай арміі. Бо берецца падпарадкаванне фактычна гэта толькі з павагі. З павагі да свайго лідера, да свайго непасрэднага камандзіра. І, як правіла, калі добраахвотнік, ён не жадае кагосьці бачыць сваім камандзірам ці лідерам, то ён не будзе яму падпарадковвацца, он знайдзе багата спосабаў. Гэта все накладаецца на іерархію украінскага камандавання. Мы частка ЗСУ. Мы кіруемся статутамі ЗСУ, законамі Украіны. У нас па вайсковай іерархіі ЗСУ у нас ёсць штатны расклад украінскіх афіцэраў, якія намі непасрэдна кіруюць. Але працэсы, які адбываюцца в калектыве, фармаванне калектыва, нейкія погляды на будучыню, развіццё калектыва, яно все ж таки фармуецца за кошт беларусаў і за актыўнасці беларусаў. Украінцы яны выконваюць фармальна вайсковае кіраванне нашай часткай. Ну, яно наўпроставае, да, і мы маем по статуту ЗСУ ім падпарадковвацца. То есть, умоўна кажучы, калі размова ідзе пра нейкія баявыя задачы, то тады выходзіць на першы план украінскі афіцэр, камандзір, які і там, умоўна кажучы, карты паказвае і кіруе ўсім працэсам. Безумоўна, бо ён бярэ на сабе адказнасць. Ён нясе на сабе юрыдычную адказнасць па статуту ЗСУ. Таму што па заканадаўству Украіны замежнікі могуць быць толькі, здаецца, да майстар-сержанта дайці. Мы не маем права стаць там афіцэрамі, калі ты не грамадзянін Украіны. У нас, дарэчы, ёсць хлопцы, якія ўжо грамадзяне Украіны, і сярод іх нават ёсць адзін украінскі афіцэр, он у нас служыць. Ну, афіцэр ЗСУ, але ён беларус і размаўляе на беларускай мове. Ну, гэта такіх людзей, на жаль, у нас не хапае, щоб перекрыць все пасады. Бо мы па штатнаму вайсковаму раскладу ж падзелены там на роты, і рота, адпаведна, кіруе афіцэр. Да, і там аператыўнае кіраванне, там розныя службы, якія да іх па штату маюць права кіраваць толькі афіцэры. Вось, ці сержанты на пасадзе афіцэраў. Такім чынам атрымліваецца, што калі пачаліся гэтыя працэсы і з'явіліся такія каментары з кшталту страты элементаў кіравання ў палку, то вот як вы іх патлумачыце? Вот ёсць ўсё ж такі страты элементаў кіравання, ці іх как бы і не было, ну маецца на ўвазе, што той, хто меў пэўны кавалак працы, той і адказнасці і кіруючых абавязкаў, ён іх і мае. Ці як вот адкуль гэтая фраза ўвогуле пайшла? Тут, ведаеце, тут можна вельмі лёгка маніпуляваць. Я не хочу даваць глебу нашим ворагам, ну, для розных спекуляцый і размоў на гэты конт. Мы фармавалі з калёс. В баі тачылись тады каля Киева. Киев напол акружаны быў тады. І, безумоўна, калі мы фармаваліся, фармавалась потым наша частка, калі мы ўжо перайшлі ў ведомства замежны легіон, то бракавала дасведчаных афіцэраў, да і наогул афіцэраў в украінскай арміі. Потому што шмат брыгад новых стваралі. Вось. І у нас тады была такая пэўная як бы беларуская сістэма кіравання. Яна даходзіла там да ротнага ўзроўня. І на баявых аперацыях ўсё роўна кіравалі украінскія афіцэры і планавалі іх і як бы рэалізоўвалі разам з намі. Просто мы, як беларускі калектыў, мы адказвалі амаль што за все этапы, там, што тычыцца заведзення байцоў полк, забеспячэння,
Не маецца на увазе штатным абладнаннем і зброяй, бо это прэрагатыва Украіны. Ну, напрыклад, што ў нас заўсёды была адрозна ад ЗСУ трохі лепшая форма, трохі лепшыя там, можа, бронежылеты ці каскі, это все дзякуючы толькі валанцёрскай дапамогі беларускай дыяспары. І гэтыя працэсы ставілі беларусы. Яны зараз астаюцца такімі самымі. Ніякага абмежавання няма. Бо там пройшла інфармацыя, што нас там абмежоўваюць в рэкруцінгі. Да ніякім рэкруцінгі нас не абмежоўваюць, бо фактычна тая база рэкрутская, дзе праходзілі школу маладого бойца бойцы, она просто геаграфічна перенесена в іншае место. І все остается так само. Можем любого беларуса зараз, які адпавядае нормам, завадзіць на вайсковы контракт. Таму гэта я ж кажу, тут ёсць глеба для спекуляцый, гледзячы з якого боку высвятляць эту всю ситуацию. Ну, з іншага боку, да, але мы прывыклі, скажем так, калі браць інфармацыю про тое, што адбываецца ў палку Каліновскаму, гэта тэлеграм-канал палка, гэта сайт палка, і раптам я открываю тэлеграм-канал палка, а там читаю информацию про тое, что большасць камандзіраў палка не давярае у якасці вось камандзіра дзядзьку і гэтак далей. Вот что гэта за ситуация? Ну, на жаль, гэта ситуация, якая гуляе на руку нашим ворагам. Не секрет для ўсіх, что с першых месяцаў нашего існавання стаят задачи по нашему развалу, дискредитации. И послідовно гэтыя задачи выконваюцца праз розныя механизмы, праз розных людей. Ставить такую информацию, которая б'е по всему коллективу, ну, я лечу, это шкодництво просто. И еще раз скажу, дядька – это командир подразделения, который вызнается большестью коллектива. Там можно по-розному называть, кто есть командир, кто не командир, бо, знаете, тут есть группа из 5 человек, и у них уже есть командир. І, ну, большасцю якіх камандзіраў? Бо зараз адбываецца переформат палка з тых падраздзяленняў, якія ў нас раней існавалі. Сістэма 2 батальёнаў, Волат, Літвін і еще група БПЛА Кравцова. Зараз таксама ідзе переформат этих 2 структур. І я скажу так, щоб было всем зразумела, хто сачыў за палком ад самого пачатку стварэння. Дядька – гэта хлопец, который прошел весь боевой шлях в складе батальона «Волат». Батальон «Волат» понес основные страты, как основная боевая одинка полка Калиновского. И зараз все хлопцы батальона «Волат» яны признают дядьку своим командиром. А батальон «Волат» на сегодняшний час гэта найбольшая по колькасці структура в ПКК. Я знаёмы асабіста з дзядзькам, і я не буду даваць там нейкія характарыстыкі як вайсковаму чалавеку, як камандзіру ці яшчэ што-нибудь, просто як чалавек, калі мы з ім гаварылі, калі мы з ім мелі стасункі, мне вельмі імпануе. Але вось гэтая сітуацыя з сацыяльнымі сеткамі, то есть атрымліваецца, што яны соцсеткі гэтыя, ну, апынуліся, ну, і ці былі ў руках таго, хто у группе другой, то есть тых, хто, как бы так сказать, не падтрымлівае гэтыя змены. Ну, безумоўна, да, вы правильно все кажете, і, ну, фактычна яны зараз ідуць в разрез с меркаваннем большасці, яны адмаўляюцца просто перадаць гэтыя соцсеткі. Ну, соцсеткі это такая рэч, іх не праблема завесці новыя, в принципе, врэшт-рэшт это і будзе зроблена. У нас уже працуе першасны сайт Калиновский.орг, всю офіцыйную інфармацыю раю всем браць адтуль, і я думаю, з соцсеткамі пытанне будзе вырашана в бліжэйшыя дні. Спадар Вадзім, такое можа быць не вельмі прыемнае пытанне, просто мы з вами не першы раз сустракаемся, мы ў прынцыпе з вами гэтыя тэмы і раней абмяркоўвалі. Калі раней казалі пра
не будем казаць про нейкія там праблемы там ці яшчэ нейкія там незразумеласці у штабе там у полку, але просто не один раз чулі прэтэнзіі і как бы мы задавали гэтыя пытанні, якія выказываліся былымі бойцамі полка, людзьмі, якія ў курсе справы да адносна да таго ж Ваніша, таго ж Міколы Демідзенка. І калі мы узнімалі гэтыя пытанні з боку полка, з боку вас у тым ліку казалі, не трэба вот гэта вот усё тут кранаць, раздзімаць, это ўсё вот как бы лішнія словы і ўсё не так як ёсць. Атрымліваецца, ўсё ж таки дашло до того, что ну ты абвінавачванні ну мелі под собой глебу. Я скажу так, что были негативные моменты, которые были зауважены всем. И я там размаўлял с Ванішем и с Миколой на гэты конт, каб их купировать. Потому что все ж таки у меня была мета по развитию и захоўвання духа едности коллектива. Тыя факты, якія вы, можа быць, вы кажаце про коррупцию там и так далее, то я поставился с разумением до любого доведенного факта. И, на жаль, мы чули только голосы. Але вот так вот, чтобы пришли и выклали материал, фактуру, такого еще не было. На сегодняшний час я стал кіраўніком фонда Каліновского, просто потому, что я резидент Украины. И я сустрэлся с группой хлопцаў, якія зацята критиковали старый штаб, и сказал: хлопцы, у меня есть доступ до всей документации фонда, калі ласка, призначьте отказных и расследуйте то, что вы казали. Доведите гэтыя факты. Все, я вам передаю любую информацию по фонду. Магчыма, это и будет зроблено, но калі оно будет зроблено, тогда и можем поставить кропку. Все ж таки голословно обвинять людей, да, в народе кажут, нема дыма без вогню, да, но покладите фактуру на стол. То есть, врешті-решт, давайте казать уже больш грунтовно. Ну так, вот, дарэчы, это вельмі такі падыход, які я паважаю, што можна разысціся, можна пасварыцца, але не на эмоцыях тады казаць: ах, раз мы пасварыліся, значит, я тут згодны, вы там все воры, злодзеі, ўсё стаць. Не, все одно, трэба пацверджанне, доказы. Ёсць пэўныя факты, з которыми коллективу не даспадобы было то, что я еще раз скажу. Вся система кіравання была сконцентрована фактично там у двух особ. І размеркавання всього, бо, наприклад, прийшла на полк допомога, да? Яны вырашаюць, нам трэба зараз гэта, а не гэта. А чому так? Тому что ён так вырашыў. Мы ведаем, там шэраг было набыта технікі, якая просто сабе уяўляе купу металлолома. Туды вкладзены пэўныя грошы, якія сабралі людзі нам. Дзеля чего вы ее набылі? З кім вы раялись? По якіх коштах вы набылі эту тэхніку? Пытанне это и ёсць. Я скажу шчыра, просто не доходят руки, каб сесть и заняться. Бо там, як сапраўды это все трэба копаць, там трэба нейкі прыватны дэтэктыў. Добра, давайте, может быть, я разумею, что проблема ёсць, спрабуюць этыя праблемы разруліць, вырашыць вось новыя абраныя камандзіры. Як вам бачыцца, што далей будзе адбывацца з гэтай структурай? Яна перастане быць нейкай там беларускай добровольческой структурай і стане просто адзінкай ЗСУ? Ці як вам бачыцца далейшы лёс? Полк Каліновского не спыніць свое існаванне, пакуль самі беларусы не вырашуць пра гэта. У нас пераважная большасць гэта ідэйныя ваяры. І я думаю, што для хлопцаў-дзяўчат гэта не пусты гук, місія полка Каліновского, якую мы выконваем. Справа тым, што в Украіне непростая сітуацыя, так, і магчыма, мы бачым, што адна з ситуация, якая можа быць, скажем, нападкаць гэты канфлікт, можа быць прыпынення ці пэўная заморозка. Я не верю в працяглы час гэтай заморозки, але так можа быць. І для того, каб не спыніць існаванне полка Каліновского в межах просто ЗСУ, части ЗСУ, мы зрабілі наступныя крокі. Мы абвесцілі стварэнне руху каліновцы,
як працяг нашай стратэгіі, якую была озвучена і прынята на канферэнцыі в лістападзе 23 года, што все-таки мы рухаемся к мэце асноўнай, мэта забеспечения стратегии по вызволению Беларуси. И неважно, зараз активные боевые действия ведутся, те не ведутся, мы все равно идем до этой меты. И нават неважно, у нас зараз больше хлопцев служит в межах ЗСУ, ці яны наогул зараз там адпачываюць, а не на контракте. Калі трэба, мы зноў зберем гэты боевой кулак и зможем вырашыць свою основную задачу. Ярык пытается: мэта полка вызвалення Беларусі праз вызваленне Украіны, а калі не дай бог вайна ва Украіне працягнецца яшчэ гадоў 10, беларускаму народу трэба будзе чакаць 10 гадоў? Не трэба чакаць, бо вызваленне Беларусі найперш залежыць ад беларускага народа, ад волі беларускага народа. Я скажу так, што калі в 2020 годзе на вуліцах беларускіх гарадоў была уже такая падрыхтаваная колькасць наших ваяроў, якія мы зараз маем на сённяшні час, падзеі пашлі бы зусім вышым рэчышча. І таму наперадзе 25 год, наперадзе сур'ёзныя падзеі в Беларусі. Диктатор будзе ці пролонгировать свои паўнамоцтвы, ці праводзіць транзит. Там товарищи з поўначы як бы не спяць з усходу, якія таксама трымаюць руку на пульсе ситуации. Тому, як кажут, один ведомый персонаж, будет очень интересно. Ну да. Дарэчы, я трошку вярнуся. Вот зараз усё ж таки вы уже контрактам, может быть, не абмежаваныя у сваіх словах, але тым не менш, скажите, памятаеце, ну, колькі часу таму падчас выбараў у коорднацыйную раду узніклі гэтыя пытанні, ты з ваяроў і ваярак полка, якія хацелі браць удзел, там узнікла сітуацыя, калі там то дазволілі, то забаранілі, то вот невядома што. Як вы ставіце да ўсёй гэтай сітуацыі? Мне зразумела памкнення наших ваяроў прымаць удзел в грамадском жыцці беларусаў, потому что подавляющая большасць яны прыйшлі як актывісты в основном, якія ўдзельнічалі в 2020 годзе. І вось неяк для меня нечакана было, что там набралось нават там под 10 человек с полка, которые захотели пойти в ту самую координаційную раду. Но тут отбылось такие вот эти речи, что мы все-таки находимся в системе ЗСУ и на контракте, и там были коллизии, повязанные с законодавством, бо по законодавству жаўнерам ЗСУ заборонено займаться політичною діяльністю, а мы все ж таки замежные громадяне. И тут до конца было незразумело, нават с некоторыми юристами пришлось консультоваться. Однозначного отказа у меня нема. Але мы подпорядковались украинскому командованию, и все, кто вылучався в координаційну раду, яны снялись с выбору. Ну да. Вот як вы думаете, зараз гэта згубіла ад гэтага і полк, і беларускае грамадства, і тая ж самая координацыйная рада ад того, что так атрымалася? Ну, координаційная рада на сённяшні час дзейсную працу еще не распачала, наколькі я ведаю, яны там займаюцца пакуль што рэгламентамі. Згубіла ці не, пакажа толькі час, бо для мяне координаційная рада была як адзін з пляцовак, адзін з інструментаў для наращивання дапамогі беларускім добраахвотнікам і полку Каліновскага. Пра вось гэтую ініцыятыву кіта можете вот больш так падрабязна, на жаль, яго тут няма ў студыі, але вот вы як все-таки чалавек, які ў курсе справы, якая мэта, што далей, чым будзе займацца гэтае грамадскае аб'яднанне? На працягу 2 з нечым гадоў, як існуе наша падраздзяленне, нам аказвалі дапамогу сотня, можа ўжо нават 1000 людзей. Гэта і інфармацыйная, і матэрыяльна-тэхнічная, і там рэкруцінгавая, іншая дапамога. І мы неаднойчы чулі выказванне людзей аб тым, каб мы неяк зрабілі такую парасонавую структуру, якая бы аб'ядноўвала умоўна людзей, якія яны па тым ці іншым прычынам не могуць несці ваенную службу, быць вайсковымі, але яны падзяляюць нашы ідэі, нашу місію і гатовы неяк працаваць в грамадскім рэчышчы
аб'яднана. Таму гэта ініцыятыва і паўстала, она ідэя была уже давно. Зараз мы абвесцілі ее як такая внести позитивную повестку в то, что мы развиваемся, мы рухаемся далей, мы не стоим на месте, незалежно нават от того, якую форму зараз ператворыцца конфликт в Украине, война в Украине, мы прасоўваем свою беларускую повестку. Дамагчыся вынікаў по Беларусі, да, можна ж рознымі шляхамі. Мы нормальныя все людзі, мы ж не там за вайсковы сцэнар абавязкова ці там нейкі грамадзянскі канфлікт. Дастаткова в історыі было шмат прыкладаў, калі два добра ўзброеных джентльмена маглі дамаўляцца паміж сабой. Ну, той бок джентльменскім назваць складана вельмі, але ён ўсё ж таки апіраецца на беларускіх сілавікоў. Большасць з іх это беларускія нармальныя хлопцы, з которыми мы, я упэўнены, дамоемся ў рэшце рэшт. Потому что ніхто не захоча класці свае головы за там умоўна там 2-3 сотні сям'і і набліжаных да сям'і людзей. Ну, умоўна кажучы, гэта такая атрымліваецца структура, ну, ужо не назавеш яе палітычнай партыяй, але такая структура, якая будзе ўсё ж такі нейкія пэўныя, у тым ліку і палітычныя інтарэсы вось гэтай часткі беларускага грамадства таксама прадстаўляць і адстойваць. Безумоўна, а мы побачили нават при всем як бы повазе до Координаційної ради, ну, я не могу сказать, что выборы там были репрезентативными, да, там из-за технічних моментів, страха, диктатури і так далі. Але ми побачили, що без некой подрыхтовки, без неких там грошовых вливаний, туди пройшло 10% добраахвотників. Ну, гэта уже сведчення. Рух добраахвотників, полк Каліновського, стал фактором беларускага грамадска-палітычнага жыцця. І гэта факт. Я глядзеў вашу прэс-канферэнцыю, якую ладзілі ў Кіеве з нагоды вот гэта стварэння гэтай арганізацыі, і там не адзін раз гучалі словы про тое, што ну там нейкія там мець кантакты, можа быць нейкім чынам нават ну, падтрымліваць сумесную працу, праекты с офісам, с аб'яднаным пераходным кабінетам, с НАУ. То есть вот сапраўды ёсць мэта да нейкай супольнай дзейнасці. То есть вот ваше стаўленне да гэтых структур. Да меня абсолютно нормально ставлено да ўсіх структур, якія нам дапамагалі і дапамагаюць. Вот гэтыя структуры нам дапамагаюць. Столько ж раз сказали, что офіс Ціхановская нічога для Каліноўскага полка не зрабілі. Ну, я не ведаю, хто казаў. Праз мяне прайшлі гэтыя аўтамабілі, в тым ліку новыя аўтамабілі, якія там мы прабілі праз офіс Ціхановскай. Дроны прыходзілі ад іх. Той же НАУ, я безпасярэдна размаўляў з Павлом Латушкай, які нам таксама адпраўляў дапамогу в полк. Чаму мы з імі не будзем працаваць? Чаму не супрацоўнічаць з тымі, хто дапамагае нашай, в прынцыпе, супольнай справе? Фактычна ж мы ж зараз беларусы выгнанные со своей краины, мы все находимся зараз в одной лодке. Мы ці разом выгрыбаем, ці разом потонем. Мне гэта абсолютно зразумела. Давайте вы врэшце рэшт вернемся на радзіму, навядзем лад в своей краіне, а тады уже будем разбирацца и делиться на гэтыя фракцыі. Дарэчы, вось як ваше бачанне гэтага вяртання на радзіму змянілася, можа, за апошні год? Вот адна справа такія эмоцыі і вера ў тое, што атрымаецца ўсё хутка, і другая справа вот зараз па сённяшняму часе, бачучы, як зацягваецца вайна, як там рэпрэсіямі умацоўваецца рэжым, і вот цяпер вот як вы бачыце гэта ўсё? Я шчыра верю, что справа вяртання на радзіму это справа, ну, кароткатэрміновай гістарычнай перспектывы. Потому что, на жаль, як бы все павольней рухаецца, як бы хацелось, а з другого боку, можа, гэта і шчасце. Потому что я, як чалавек трохі, скажем так, вывучаючы военную гісторыю, на жаль, я бачу такія, ну, тэндэнцыі негатыўныя, что свет рухаецца к глобальному конфликту. Ну, у меня няма ніякіх сумневаў, што в выніку этого конфликта Российская Федерация и ее сателлит, белорусский режим, они будут разгромлены. Так ці інакш. Ну и гэта і створыць нам перадумовы па вяртанню в Беларусь. В принципе, 20-й год, магчыма бы, пошел бы по-іншаму, як бы там не падтрымка того же путинского режима Лукашенко.
самый кризисный час, калі сотні тысяч людзей былі на вуліцах і сілавыя структуры уже часткова былі в калапсе. Да, хацелось як мага хутчэй, чтобы это было. Я калі прыехал в 2014 годзе в Украіну, я был упэўнены, пачынаецца вайна, я думал, ну, года 3 і мы уже будем в Беларусі. Я так і хлопцам сказал, якія былі в АТО. Потым это зацягнулось, потым это пачалась фаза в 22 годзе новая. Ну, таксама уже подумалось, ну, вось оно, хутка мы павернемся. Ну, як бачым, не ўсё так адбываецца, як бы по нашаму хаценню. Вот з гэтай нагоды Максим пытаецца, што будзе з палком, калі Захад і Кітай заміраць Украіну і Расію? Відаць, да гэтага ўсё ідзе. Я не верю в доўгатэрміновае замірэнне. Магчыма, будзе часовае спынянне агню, магчыма, але это не будзе доўгатэрміновы працэс. Я так разумею, тут сакрэта вялікага рабіць не будзем, з таго, што тут здзіўляліся нашыя гледачы, што Кабанчук у Польшчы. Кабанчук, як я ўжо сказаў, толькі вось раніцай у абед, дакладней, прыехаў у Варшаву, прыехаў ён з Украіны, з Кіева, і у Варшаве не застаецца, не спыняецца, а едзе далей. Я так разумею, што вы будете браць удзел у канферэнцыі Новай Беларусі ў Вільні. З гэтай нагоды вось акурат такі пытанне, паколькі гэтая канферэнцыя будзе прысвечана найперш разгляду стратэгіі на 25 год, і вам задаюць пытанне. Вельмі цікава, што плануе рабіць полк Каліноўскага ў 25 годзе, і ці ёсць у вас нейкая стратэгія дзеянняў на час не да выбараў у 25 годзе? У нас ёсць стратэгія, якую мы часткова агучылі на канферэнцыі в лістападзе 23 года. Што тычыцца, што она прывязана к нейкай даце, то такого няма. Это 25 год ці 26, а можа быць і гэты год. Тут гаворка ідзе про акно магчымасцяў, про спрыяльныя умовы. Самы галоўны фактор, мы нават праводзілі камандную гульню, такую по стратэгіраванню. Самы галоўны фактор – гэта аслабленне Расійскай Федэрацыі. До той межы, калі яна будзе не в стане аказваць дзейсную дапамогу рэжыма Лукашэнкі. Тады гэта і будзе момант нашага вызвалення. Ён настане. Вы будете там выступаць, вы едете з нейкімі канкрэтнымі прапановамі на гэтую канферэнцыю? Так, безумоўна, но я бы хацеў іх захаваць да выступу на канферэнцыі. Чтоб сюрпрыз быў для ўсіх астатніх удзельнікаў. Добра, дзякуй вялікі. З дарогі чалавек вельмі стомлены, хтосьці кажа, што троху блытана спадар распавядае, но стомлены з аднаго боку, з другога боку, не пра ўсё можна казаць. І як уже сказаў Вадзім, пэўныя моманты шчыра будуць распаведзены толькі праз пэўны час па заканчэнні вайны, можа быць, у мемуарах. Таму дзякуй вялікі, Вадзім. Я развітваюся, жадаю вам поспехаў і прайсці праз усе гэтыя выпрабаванні палку з гонарам. Ну і жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй за запрашэнне.